Ён сніў сон, у якім бачыў Бога. Ён быў дзівосны, таму што яго нельга было бачыць. Ніхто ў свеце не бачыў яго. І толькі пачуццё таго, што ён побач, давала ўпэўненасць у тым, што ты бачыш яго. Не было пустаты ў душы, было разуменне ўсяго на зямлі на адно кароткае імгненне і жах, што аддалішся і зноў страціш усё. Бог быў не чалавек, і не жывёла, і не пульсуючае сэрца зорных астравоў, і не трава, і не каласы на нівах, і не слуп святла, а ўсё святло. І белы мокры конь, і чырвоныя квецень дзічкі, і адначасова нішто. За глыбінь, куды ляцела, падаючы душа, нарастаў нізкі на мяжы слыху гук, які запаланяў усё, сусвет крычаў. Калі Алесь прачнуўся, кібітка стаяла ля сходаў вежанскага палаца. Ён адкінуў вільчуру, выскачыў на снег і цераз 3 прыступкі пабег да ўвахода, поўны трывогі і чакання. Дзед сядзеў ля каміна. На століку, як заўсёды, бутэлька віна і келіх, на каленях папка з гравюрамі. Узняў на ўнука вочы. Сінія, трохі пабляклыя. І не здзівіўся, убачыўшы румяныя шчокі, усмешку, кропелькі вады ў валасах. Толькі трохі здрыгануліся чорныя бровы. «Ты, — сказаў вежа, — чаго гэта ўзімку? Такая завіруха. Суму не хапае?» І падставіў для пацалунка пергаментна смуглую голеную шчаку. Нібы нічога не было, нібы з-за горшчыны прыехаў. А казаў, некалькі год. Абставіны змяніліся, буду ездзіць часта. Я ж і казаў, леціцё з гнязда, як навекі, а ў свеце вецер. Загадайце дастаць з кібіткі, я там падарункі прывез. Глупства, разгублена сказаў дзед, і не трэба было зусім, вялікі горад, а маладосць гэта тое самае, што мантацтва. Лепей бы ўзяў кастуся ды дзяўчат гэтых вашых, як іх, новае слова. Вусны дзеда іранічна крывіліся. Ага, нігілістак, стрыжаных ды ў акулярах, крый нас ад такой бяды Божа. І што? І паехаў бы з імі да барыля. «Дзядунь, вы адкуль ведаеце?» «Ты што лічыш, мы тут всякія рэголімся?» І збурчаў. «У наш час жанчыны, гэта ж царыцы былі, каралевы. Ідзе, сляпыя за ёй галовы паварочваюць, так ззяе. Са смяротнага ложа чалавеку стае, каб хоць крок за такое зрабіць. А цяпер нігілісткі, трыбушысткі, матэрыялісткі, жывёльны магнетызм, рэфлексы, палавое пытанне». Алесь сумеўся. «Ты што хоць прывёз? Вам пару карцін. Вось, паглядзіцё, я там добрае знаёмства з букіністамі ды антыкварамі завёў. Дапамаглі яны мне дастаць для вас першае выданне Бакачча. Ведаеце, гэтае ў белай скуры, вялікае. Дзякуй. Асабліва за белага Бакачча. Рэдкая штука, ў мяне не было. Гэта кніга чыстая, чалавечая. Пляваць яна хацела на ўсе абмежаванні, на ўсякую скутасць. Дзякуй, сынок. Давай абдымемся». Алесь не ведаў, як спытаць пра тое, што яго цікавіла. Моўчкі сядзеў ля агню. «Як тут у вас, як бацькі?» – нарэшце спытаў ён. «Б'ёмся памалу. Бацька павінен зараз прыехаць». «А Глебавічна?» «Бегае ўсё». «Што з раўбічамі?» «Яраш у гордай самоце, не вітаемся». «А што Гелена?» «Тут сыне справы больш складаныя. Раджае яна. Першыя схваткі былі ўчора, мы яе перавялі былі праз арку, непасрэдна ў будынак. Адмовілася. Там жыла, там раджаць буду». Дзед глядзеў у агонь і не бачыў вачэй унука. Доктар некалькі месяцаў прыязджаў з губернскага града, а цяпер тут сядзіць. Вочы дзеда былі журботныя. Глебавічна паспрабавала пагаварыць, хто такі. Не кажа, кахаю, кажа, ні аб чым не шкадую, але з ім ніколі не буду. А роды цяжкія. Еўфрасіня людзей пагнала, каб у Мілым ды ў Загоршчыне па царквах царскія брамы расчынілі. І я змоўчаў. Так з учарашняга дня расчыненыя і стаяць. Шкада страшэнна. Як нябожчыцу маю святую, Ксенію. Упершыню за ўвесь час, што Алесь помніў дзеда, той вымавіў імя бабкі. Праз 47 год маўчання з'явілася ў пакой да гэтага агню і гэтых кніг, ціха паварушыла полымем і застыла ў цішыні здань, якой адзін быў абавязаны жыццём, а другі усім болем жыцця. «Дзеду, – ціха сказаў Алесь, – я гэта толькі вам, нават не бацьку. Гэта маё дзіця, дзеду».
Твар дзеда стаў смугла-аліўкавы. Нешта нібы варухнулася і сунулася ў вачах. Дзед схіліўся да агню і качаргою пачаў варушыць жар, і, можа, ад жару шчокі пана Данілы трохі паружавелі. Так, віншую. Жаніцца трэба. І нібы абдумваючы нешта, спытаў: «Калі?» «Дзеду», – сказаў Алесь, – «вам яшчэ трэба пагаварыць аб гэтым з ёю. Яна не хоча». «Як гэта не хоча?» – раззлаваўся дзед. Ён сказаў гэта такім рэзкім голасам, што брынкнула, адгукнулася рэхам струна ў гітары на сцяне. «Не гневайцеся, дзеду. Гэта, на жаль, так. Яна проста помніла аб тым вечары, калі я прынёс ёй волю». «Расказвай», – кінуў дзед. Калі ўнук скончыў, пан Даніла глядзеў у агонь бліскучымі вачыма. «І майку на знарок памірыла». Алесь нахіліў галаву. «Мне няма чаго гаварыць з ёю», – урэшце сказаў дзед. «Гэта трэба зрабіць табе». Дзед з сілай кінуў канцом у агонь качаргу. Абодва маўчалі, гледзячы, як у пырсках жоўтага полымя наліваецца чырванню, нібы крывёй набракае метал. Жалеза стала вішнёвым. Потым пляснуў рукамі па каленях. «Але ты пагавары, унуча. Згодзіцца? Добра. Не згодзіцца? Пра шлюб кагосьці з нашчадкаў. Звязаць яе з Ракутовічамі ці з патомнымі Юляна і Тумаша са Зверана. Будуць толькі на прыступку ніжэй, чым мы. Нічога я для яе бабы гэтай кепскай не пашкадую». І, відаць, вырашыўшы, што непрыстойна выявіў пачуцці, раптам сказаў: «Вось так, нашкодзяць, а потым ламай галаву». «Дзеду», – пачырванеў Алесь, – «няма нічыёй віны. Віна жыцця». «Віна?» – вочы старога вежы ззялі. «Дурань! Гэта слава жыцця. Бяжы туды, стой пад дзвярыма. Баб не пушчаюць у алтар, мужикоў да парадзіхі. Квіты». Як 7 год назад ён ішоў пакоямі, а потым галерэяй над аркай. Як 7 год назад падыходзіў да дзвярэй, і мяжа, нельга далей. Ён то сядзеў на падвоканні і глядзеў на яе дзверы, то хадзіў узад і ўперад. Глебавічна выйшла з пакоя, спляснула рукамі. «Як жа гэта вы надумаліся?» «Так», – сказаў ён. «Што там?» «Цяжка, князюхна», – сказала яна, – «баюся. І доктор баіцца. Ды яна яшчэ і не крычыць. Я яе ўгаворваю, лягчэй будзе. Дурніца, радасцю свет нясеш. Маўчыць. Толькі калі зусім нястерпна, то стогне. Мо сказаць, што вы наведаць прыйшлі, ёй лягчэй будзе». «Не ведаю». Жанчына знікла. Алесь стаяў у пераходзе над аркай і, прыціснуўшы лоб да сцюдзёнага шкла, глядзеў на безуважныя паркавыя шаты ўнізе. «Трэба пайсці асюль, хоць на хвіліну». Прайшоў пераходам, спусціўся сходамі ў яшмавы пакой і убачыў, што насустрач ідуць Вежа і пан Юры. «Сыне, мілы», – сказаў бацька, – «сядай вось». «Што, прыехаў аб праекце гаварыць? Давай». Вежа непрыкметна паціснуў плячыма. Мужчыны селі ў крэслы, цёмны твар пана Юрыя быў стомлены. Алесь зразумеў, што памылкай было ісці сюды. Усё нутро, уся істота яго цягнулася туды, наверх. «То як?» – спытаў бацька. «Згода на 2/3 надзела без выкупу, а 1/3 на выкуп». Алесь нешта адказваў, сам не чуючы сваіх слоў. «Што гэта ты нібы з таго свету прыйшоў?» – спытаў бацька. «Здарожыўся», – сказаў Вежа. «А ну, патрымайся трохі, Алесь». Але ён мог бы не казаць гэтага. «Калі толькі ўсё будзе добра, трэба ўсё аддаць», – успомніў Алесь і стаў гаварыць. Ён абдумваў гэта 100 разоў, і толькі дзякуючы гэтаму ягоныя словы мелі сэнс, хоць ён кідаў іх амаль машынальна. «Па-мойму, вы на паўдарозе. І дзед, і ты, бацька». «Пойдзем, сыне», – сказаў дзед. «Потым». «Не, хай кажа». Вочы пана Юрыя шукалі вачэй сына. «Як?» «Не трэба землеўласніцтва», – сказаў Алесь. «Трэба пакінуць сабе маёнткавую зямлю, сады, паркі ды запаветныя ўрочышчы. Ну, яшчэ, можа, тую зямлю, якая забяспечвае конныя заводы ды слуг. Усё астатняе аддаць ім». Пан Юрый ліхаманкава падлічваў. «Па столькі валок», – сказаў ён, – у Вітахму, скажам, па 70 дзесяцін на сям'ю, а дзе і болей, запусцяць. Не адразу аддаваць. Як узбагачвацца будуць? З умовай вечнай, каб на 3 зямлі цукровы бурак і іншае, якое не прадаюць нікому, акрамя нас». «У старцы нашчадкаў?» – ускінуўся пан Юры. «З розуму выжыў, студэнт». «Чакай», – насцярожана сказаў дзед, – «хай даводзіць». «Хай фермерствуюць», – сказаў Алесь.
Вы не разумееце таго, што ў іх капіталы не тыя. Пакуль яны самі здолеюць завесці цукраварні, буды, гуты, плавільні, палатняныя заводы і іншыя, мы паспеем на прыдбанні іхніх прадуктаў зрабіцца заводчыкамі, якім сялянская канкурэнцыя не страшная. У старцы нашчадкаў пусціць, зноў гневна спытаў пан Юры. У старцы, бацька, пойдзем, калі так не зробім. Хіба табе найміт будзе так працаваць, як мужык для сябе на сваёй зямлі? Маёнткам усё адно галежа з такой сістэмай. І пытанне толькі, колькі часу на гэта спатрэбіцца. Буды, гуты, у купцоў ператварыцца. У купцоў не ў старцоў, толькі надзел не падушны, а пасямейны. Тады вялікія сем'і вымушаны будуць частку людзей пасылаць на цукроўні, па вольным найме. Можа так, а можа і гэтага не трэба. Расце патрэба ў грашах, узрасце цесната на надзела, ды яшчэ машыны. Тады трэба ўвесці заахвочвальныя цэны на бурак, лён, каноплі, бульбу. Фабрыкі будуць расці, а багацце будзе ва ўсіх. А сам думаў, лухта, якая лухта. Перад гэтым, што насоўваецца, такая лухта. Бурак, каноплі, торба мукі. Я б на тваім месцы падумаў, сказаў сыну вежа. Нешта ва ўсім гэтым ёсць. І, паглядзеўшы на ўнука, злітаваўся, сказаў пану Юрыю, ідзі адпачывай. Я вось яму пару слоў скажу і таксама паганю спаць. А галовы ў нас дзеці, га, Юрась? Галовы. Наіўныя і хітрыя вочы пана Юрыя смяяліся. Ён торгаў хвалісты вуз, прыкрываючы усмешку. Пайшоў. Дзед і ўнук сядзелі моўчкі. Пачакай ты тут. Не пакутуй, не паможаш. Сам прыдумаў? Сам. Я пайду. Дзед зразумеў, трэба супакоіць, хоць на хвіліну адцягнуць думкі. Як думаеш Гелену забяспечыць? Хіба ўсё будзе добра? Стала цішыня. Мнямля, сказаў дзед, першынцу. Зямлю тых двух маёнткаў, што за сухадолам, дом у Ведрычах. Алесю скінуў вочы. Дзядуля. Што, дзядуля? Дам. Нічога не зробіш. Схіліўся да Алеся. Хадзім, вып'ем з табою. Гадзінай пазней Алесь зноў хадзіў туды і сюды па калідоры, вакол была тая самая нястерпная цішыня. Здалося? Не, не здалося. У цішыні раптам прагучаў балесны стогн. Яшчэ стогн. Яшчэ. Стогны былі ціхія, стрыманыя, але кожны працінаў сэрца. Не ведаючы, куды схавацца, Алесь адчыніў дзверы. Невялікая, амаль пустая камора, акенца ў дзве далоні. Ён стаў паміж пустых бляшанак і торб з мукою і гарохам і чакаў. Стогны, стогны, ці гэта ў вушах? Вітахмоўцы кажуць, калісьці былі чарадзеі. Перад родамі муж доўга глядзеў жонцы ў вочы, а потым знікаў з хаты, ішоў у пушчу і там крычаў і біўся аб дрэвы. І жонкі раджалі лягчэй, а мужчыны, кажуць, нават адчувалі боль, яны нібыта бралі частку пакут на сябе. Потым, як заўсёды, ад гэтага засталася адна абалонка, ніхто амаль не ўмеў браць на сябе, але ў пушчу ўсё адно ішлі. Гэта звалася кувада, няўяўнай старадаўнасці звычаі. Ён не ведаў, як пакінуў камору, як апынуўся зноў ля дзвярэй. Была цішыня, і ён зразумеў, што стогны яму толькі здаваліся. І, магчыма, даўно ўжо адбылося горшае. Адчыніліся дзверы, не заўважыўшы яго, выскачыла і пабегла некуды сядзелка. Праз шчыліну ён на імгненне ўбачыў лекара. Лекар стаяў і трымаў у руках нешта чырвонае. І раптам пралунаў калідорам крык. Слабенькі, але на ўвесь палац, на ўвесь свет крык. З дзвярэй выйшла павітуха, прыкрываючы ручніком балейку. Голас у пакоі нібы дзіўна перабіваўся, распадаўся і зноў злучаўся. І Ефрасіння выкацілася з дзвярэй, у яе трэсліся вусны. Двайняты, князюхна, мілы, хлопчык і дзяўчынка. Спляснула рукамі, пабегла некуды. Дзве сядзелкі пабеглі назад у пакой. Пачалася мітусня, ніхто не звяртаў на яго ўвагі, і ён сеў на нізкае падвоканне. Густа сцямнела за акном, як заўсёды перад золкам. Зноў Глебавічна, аж захлынаецца. А божа ж мой, вырастуць дзеткі, прывядзе яна іх пад грушку, будзе для іх сяпяжаначкі рваць, а тыя будуць есці ды смяяцца на сонейка. З усмешкай праз слёзы зірнула на Алеся і раптам шырока расплюшчыла вочы. Паніч! І пацалавала ў лоб.
Зноў заплакала. Такая ўжо мне радасць. Не было ж у мяне дзетачак, ні ад мужа нябожчыка, ні потым. Выцірала кулакамі вочы, так як ніколі не рабіла пры пану Данілу. 2 скруткі ў руках Глебавічны. У верхняй частцы кожнага скрутка было нібы акенца. У кожным акенцы было нешта чырвонае і непрыгожае. Кожнае непрыгожае муляла нечым зусім непадобным на рот. Патрымайце, гэта трэба. Ён трымаў гэтае цёплае праз тканіну, а жанчына падтрымлівала. І ён баяўся, што зламае гэта ці возьме неяк не так. І раптам гэтыя, як па камендзе, расплюшчылі вочы. Вочы былі шэрыя і ўжо доўгія. Ці можа гэта так здавалася? Шэрыя і доўгія, ягоныя. Глебавічна, мне здаецца, я іх люблю. Жанчына недаверліва глянула на яго. Ідзі, не хлусі. Перад сабою на высокіх падушках ён бачыў пацямнелае маленькае аблічча з пакусанымі вуснамі. Прыехаў, хутчэй здагадаўся, чым пачуў ён. Ён проста стаў на калені і асцярожна прынік галавою да яе рукі. Даруй мне. Ён не чуў яе слоў, толькі бачыў няўлоўныя рухі вуснаў. Я цярпела суткі, а потым не вытрымала і застагнала. Не магла ўжо. Вочы яе заззялі. І раптам мне стала лягчэй. Я зразумела, з'явіўся ты. І чамусьці мне стала зусім лёгка. Ён глядзеў на яе з нямым пытаннем і атрымаў нямы адказ. Нічога не змянілася і не зменіцца. У бібліятэцы гарэла святло. Дзед не спаў. Яму забылі паведаміць, і ён чакаў. Ускінуў падбароддзе насустрач унуку, і той зразумеў, на што дзед перш за ўсё чакае адказу. Адмовілася. Я ведаў, сказаў дзед. Хто? Двайняты? Што? Вежа выпрастаўся. Хлопчык і дзяўчынка. Алесь сеў да каміна і наліў сабе віна. Было маўчанне. Ад віна, ці, можа, яшчэ ад чагосьці, нібы матляла. Бацька будзе кумам, сказаў дзед, клейна кумою, каб не было падазрення на імёны. Якія імёны? Юрый і Антаніда. Якія ж яшчэ? Дзядуля, сказаў Алесь. Я думаю, ёсць Бог на свеце. Алесь расказаў пра дарогу, пра размову з прафесарам, пра тое, як гучала песня ў снягах, пра пагрозлівы сон. Так часам у нас бывае? Разумееш, як ад нечага забытага кліч. Калі-небудзь я пастараюся расказаць табе пра другія патаемныя нашы веды, выпадкі, дзівы. Гэтага ніхто не разумее, але гэта ёсць. Прычым жа тут Бог. Гэта твая трывога, жаданне, еднасць душ на адну хвіліну. Часам у бойцы шалёныя прыступы ярасці ў нашых людзей, калі сілы нібы ў 10 разоў узрастаюць. У нарвегаў берсеркерства, у нашых панна. Бачыш, нават словы асобныя ёсць. Рознасць нерваў ці яшчэ нешта. Або, кажуць, індусы могуць часам болю не адчуваць. Або наш інстынкт да дрыгвы. 8 з 10 дзяцей, нават упершыню трапіўшы, не праваляцца. Як ты, скажы, вядзе іх нешта? І што, ўжо там Бог? Мы самі багі. Сёння вось багі. Бываем свінні, а сёння багі. Але сон. У матулю ты пайшоў, няўхвальна сказаў Вежа і наліў кельхі. Пі. Хто п'яны, з тым Бог. Не як свіння, вядома, п'яны. І нечакана трохі ўскіпеў. Сон. Забабоны гэта. Не чакаў ад цябе. Ракавіна забабонаў. Схавайся і сядзі. А ўсе людзі торкаюцца туды і сюды, не разумеючы, што прыкутыя да жыцця, у якім усё сказана. Баяцца, таму і Бог. Помніш словы з радавой клятвы? Няма нічога, акрамя магіл. Адны вераць у магілу Хрыста і дзеля яе здзекуюцца з жывых, бо мярцвяк кажа, і яны не могуць адмовіцца, паляць на агні. Другія вераць у доктара Гільятэна і над яго магілай ляскаюць ягоным вынаходніцтвам. Ці не дурасць, калі трэба верыць у жывых, у тое, што сёння здарылася? Але ўсё гэта... Першае, што сведчыць супраць рэлігіі, гэта тое, што ў людзей розныя багі. Не тое, дзед, не тое, не аб верах. Аб тым, што ўва мне, аб маёй мэце, аб тым, што ўратавала нас усіх. Самі мы сябе ўратавалі, сказаў стары. А калі загінем, дык таксама самі. Ніхто ў гэтым не будзе вінаваты, акрамя нас саміх. Зямлёй і людзьмі рухае дух змагання. Я не ведаю, ці ёсць у гэтага змагання нейкая надзея, але з веку ў век людзі змагаюцца, і таму яны людзі, а не быдла. Чырвонае полымя трапятала на твары дзеда. Сёння праўда, заўтра хлусня.
Сёння бруд, заўтра ён жа, Нерон, сёння Бог, заўтра плесня, а потым другі Бог. Вучэнні. Усе вучэнні лухта. Ёсць адно вучэнне, пакуль над чалавекам, праўда, думак, пачуццяў, любві. Наступнай восенню студэнт імператарскага Санкт-Петербургскага універсітэта Александр Георгіеў сын Загорскі, не даслухаўшы курса навук па пісьменству і гісторыі, здаў, аднак, пры добрых паводзінах усе належныя іспыты па гэтых дысцыплінах і, падаўшы устаноўленыя дысертацыі на ступень кандыдата, быў заслужана зацверджаны ў гэтай ступені панамі прафесарамі і папячыцелем Санкт-Петербургскай вучэбнай акругі. Студэнт, аднак, не пакарыстаўся ніводным з правоў і прывілеяў, дадзеных імператарам ступені кандыдата, а застаўся пры прафесары Сразнеўскім для ўдасканалення ў навуках, адначасова запісаўшыся на слуханне лекцый па медыцыне і філасофіі з правам наведваць, як раней, лекцыі славеснасці, гісторыі і прыгожых мастацтваў. Абарона гістарычнай дысертацыі «Сялянская вайна 17 стагоддзя на тэрыторыі беларускага Прыдняпроўя» па матэрыялах радавых архіваў тамтэйшых дваран і прыдняпроўскіх кронік, дзеля якой ён усё лета прасядзеў у архівах Вежы, Сухадольскага замка, Радкевічаўшчыны, Кісцянёў і фондаў былога збароўскага кастальянства, прайшла без перашкод. Затое на абароне прыдняпроўскіх песень, паданняў і легенд ледзь не было скандалу. Сабралася зашмат народу, загула і проста так землякоў. Усе найбольш дрэнна апранутыя ў чарвяках, што прасілі кашы, у сурдутах, ледзь толькі не перашытых з хатніх чугаў і світак, некаторыя ў акулярах законнымі шкельцамі. Большасць праз адсутнасць паліто ў засцяганых пледах, зробленых з самай таннай шатландкі ці нават з даматканых у шашачкі посцілак. Усё з тых людзей, што апладзіравалі Чарнышэўскаму і аб якіх хадзіў жарт. Што гэта ты, хлопча, з хадніка сабе плед зрабіў? Зрызаў пакуль што не дазваляюць. Чаго гэта ў цябе ручнік замест гальштука? Добра, што пакуль не вяроўка. Гумар быў змрочны. Сапраўды, гумар шыбеніка. Але самі хлопцы былі вясёлыя, хоць і вечна галодныя. Адкуль прасачыліся да іх чуткі аб дысертацыі, невядома. Магчыма, праз Кастуся, бо Алесь, слухаючыся парады Сразнеўскага, праз змест яе пакуль тое памоўчваў. Гэтая аўдыторыя сустракала кожнае небяспечнае месца ухвальным гулам. Апаненты, магчыма, пабойваючыся непрыемнасцей, спрабавалі былі аспрэчваць занадта левае палажэнні працы. Асабліва стараўся прафесар Платон Рунін, найбольш заядлы са славянафілаў універсітэта. Крычаў нешта аб славянскай душы, якой чужы мяцеж і ўласцівая з самых першых часоў рахманасці, пошукі Бога ў сваёй душы і душы таго, хто кіруе. Дагаварыўся ўрэшце да таго, што толькі пад эгідай моцнага славянін адчувае раскошу і замілаванне, што духу славянскіх народаў не ўласцівыя ўсе формы парламентарызму і дэмакратыі, прыдуманай бязбожнымі французамі, што заўсёды яны будуць адчуваць духоўную патрэбу ў манархіі. Алесь, успамінаючы свае нядаўнія разважанні, чырванеў ад слоў Руніна, нібы яго білі па шчоках. А студэнцтва гуло: «Веча! Разін! Копныя суды! Вашчыла!» Сразнеўскі ўрэшце быў вымушаны спыніць іх. А Рунін бубніў далей. Усё нешта аб тым, што абаронца, тэндэнцыйна падбіраючы песні, выстаўляе самы баганосны і рахманы са славянскіх народаў бандай мяцежнікаў, рабаўнікоў і гуляк, неўтаймаванай вольніцай, бязбожнікамі, якія прагнуць вечнага бунту. Параўноўваў работу Алеся з песнямі шатландскай мяжы Вальтера Скотта і нагадваў усім аб шматлікіх непрыемнасцях і абвастрэннях, якія нарадзіў гэты безадказны эксперымент, гэтая гальванізацыя трупа неўтаймаванай і д'ябальскай ідэі свабоды, што даўно скампраметавала сябе. Студэнты распачалі абструкцыю. Ізмаіл Іванович заклікаў да парадку і Руніна, і студэнтаў і пачаў навальвацца на ўсе доказы апанентаў, крышыць і ламаць іх, аж пакуль не раскідаў усяго, не пакінуўшы каменя на камені. А потым, калі дысертацыю прынялі, расцалаваў падвойнага кандыдата і згадзіўся пайсці разам з сябрамі, якіх набралося чалавек 50, адсвяткаваць у барэля нараджэнне новага мужа навукі. За вокнамі курыльні хвастаў чорны лістападаўскі дождж. У доме Сашальскіх на Ліцейным праспекце, чакаючы пакуль сыдуцца госці, сядзелі людзі, што сабраліся раней, каб паспець пагутарыць. У кутку ля чэзлага адна назва, што агонь пецярбургскага каміна, сядзелі Зыгмунд Сіракоўскі, Ямант, Валерый Рублеўскі і Хвелька Зянковіч, усе курцы.
Іх усеагульным плебісцытам пагналі да агню, каб адцягвала дым. Кастусь дамогся. Па-першае, спявак Эдмунд Вярыга цярпець не мог шкоднага дыму. Па-другое, Віктара нядаўна прымусілі кінуць курыць. Ён ужо ведаў аб сваёй хваробе. Алесь увесь час клікаў яго да сябе, знайшоў братам кватэру ў пецярбургскай часці, у доме нумар 16 па Вялікай Пасадскай, 2 цёплыя і сухія пакоі. І маліў, каб браў грошы, бо тут, пры сур'ёзнасці справы, зусім ужо не да гонару. Віктар згадзіўся і часам браў дапамогу. Затое Кастусь з самай гэтай хвіліны не згаджаўся браць ані капейкі. Аднойчы праз гэта сябры пасварыліся і нават месяц не размаўлялі ні аб чым, акрамя справы. Алесь з тым самым велічэзным сорамам за сваё багацце прапанаваў Віктару грошы, каб той паехаў куды-небудзь лячыцца. Той адмовіўся, спаслаўшыся на тэрміновую работу для віленскай археаграфічнай камісіі. Ён сапраўды працаваў для Кіркора і Маліноўскага і не лічыў магчымым кінуць без дапамогі і нібы без вачэй сляпога гісторыка. Алесь сказаў, што Віктар падарве такі свае сілы. Віктар адказаў, што гэтая работа дасць яму грошы, каб паехаць, а не дык проста, каб жыць. Браць жа ў сябра, не спадзяючыся аддаць, ён не можа сабе дазволіць. Алесь крычаў на яго, што ён ёлуб, што ніхто яму не прапануе дарагой Італіі, што паездка звычайным парусным суднам у Егіпет або на Мадэйру каштуе як усякі водны шлях, нядорага, і гэта можна сабе дазволіць. Ад злосці на легкаважнасці Віктара ледзь не паліліся з вачэй слёзы. Віктар паглядзеў на Алеся, раптам пасур'ёзнеў і сказаў, што калі бліжэйшыя некалькі месяцаў не прынясуць палёгкі, ён паспрабуе скарыстаць Алесеву прапанову. Але лягчэй відавочна не рабілася, і Алесь злаваўся на Віктара і на сябе, што не здолеў адразу зламаць супраціўленне гісторыка. Віктар з Эдмундам Вярыгам і Кастусём сядзелі ля дзвярэй пры цёплай грубцы. Гаварылі вельмі ціха аб неафітах, нядаўна прынятых у агул. Колькасць людзей узрастала, і нават на месцах у Літве і Беларусі, не кажучы пра Польшчу, узнікла сетка залежных арганізацый. Нядаўна на пасяджэнні вырашылі, што пасля універсітэта і інстытутаў большая частка моладзі ў мэтах агітацыі раз'едзецца на пасады настаўнікаў, пасрэднікаў, пісараў, выхавацеляў у дваранскіх дамах. Нельга ўжо было абмяжоўвацца работай сярод інтэлігенцыі. «Што ў цябе?» – пытаў Кастусь. 25 новых, казаў Вярыга, свежаспечаных, дзіва кумок, а не хлопцы, усе чырвоныя. Бяда пафарбавала, кашлянуў Віктар. Як ты скажы, ракаў? Дык я записываю, Эдмунд. А ў цябе, Кастусь? Малавата, 10 чалавек. Хто? Пісаў Віктар. Записывать іх як распарадчыкаў сталоўкі для бедных? Давай так, пішы. Сапоцька Пятро, студэнт, Яннус Ахілес, студэнт, Дыміна Тихон, семінарыст, Дашкевіч Кандрат і Зімбоўскі Стэфан, студэнты. Здановіч Ігнацый, студэнт. Вільнянін? Ага. Сям'я неблагая, але спалоханая. А сын нішто, хлопец. Дрэнна, што бацька супраць. І яшчэ, што ў Вільні сёе тое пра нас ведаюць. Нават асабіста пра нас з табою, Віктар. Папярэджваюць дзяцей. Вар'яты, Рабесп'еры, Карбанары. Нічога, сказаў Віктар, ведаюць і ведаюць. Нашы людзі неданосчыкі. І ўсё ж трэба больш сцерагчыся. Згода? Будзем. За спіною Серакоўскага сядзелі яшчэ 2 чалавекі. Ніжэйшы, даволі невыразны з твару, але разумны, калі меркаваць па вачах чалавек, адганяў дым цыгары рукой. Другі з жарсткаватым абліччам нервова шаптаў на вуха Зыгмунту. Ці абураўся нечым, ці спрачаўся. Гэта былі члены верхняй рады арганізацыі, удзельнікі літаратурных вечароў Аскар Авейде і Стэфан Баброўскі. Алесь знаў іх значна горш за астатніх, і Авейде недалюбліваў. Сам не ведаў, з якой прычыны. А Баброўскі чамусьці вылучаў яго Алеся. Усміхаўся пры сустрэчы, моцна паціскаў руку, затрымліваў паразмаўляць, і адразу відаць было, што размова яму прыемная. Вось цяпер ён раз-пораз паказваў Зыгмунту вачыма на Алеся, і Зыгмунт, сустракаючыся з вачыма Загорскага, смяяўся беласнежнымі зубамі. Ідэя паўстання і ўскраіны часам далятала да Алеся. Варшава, па-мойму, вельмі памыляецца тут. Трэба спытаць у хлопцаў, хоць бы ў яго ці ў Віктара. З Серакоўскім вакол шахматнага століка сядзела 5 чалавек. 2 нібыта гулялі, хоць партыя даўно была забыта, а астатнія нібы глядзелі, хоць глядзець не было на што.
Хіба толькі на тое, як адзін з ігракоў нахіляў фігуркі і адпускаў, і кожны раз нібы здзіўляўся, што яны ўстаюць на ногі, бо ў донца кожны заліты свінец. На тым, што гуляў фігуркамі, быў сціплы чыноўніцкі сурдут. Ён служыў на чыгунцы і нават з аблічча быў тыповы служачы, ціхі, сціплы, светлавалосы, з трохі вінаватай усмешкаю. Ніхто не мог бы падумаць, што погляды гэтага чалавека схіляюцца часам ледзь не да анархізму. «Кінь, Ільдэфонс, раздражняй гэты гук», – сказаў яму партнёр, чалавек з рэзкім уладным абліччам. «Будзем гуляць ці не?» «Відаць, не», – змяшаў фігуркі служачы. «Зараз зноў пачнецца размова, і зноў ты будзеш бараніць ідэю шляхецтва, велічы Польшчы, і зноў мы з табою будзем лаяцца, Людвік. І Загорскі ўнь пакліча на дапамогу філалогію, а Віктар гісторыю, а Кастусь сацыялізм, і накладзе табе гэтая беларуская тройца па самае 10-е. А я памагу». Алесь усміхнуўся. Ільдэфонс Мілевіч і Людвік Звяждоўскі сябравалі, але заўсёды лаяліся між сабою. Звяждоўскі шмат у чым, нават у беларускім і украінскім пытанні, кідаўся да белых, і Алесь толькі таму верыў гэтаму афіцэру у бліскучым мундзіры, што бачыў яго чысціню і поўную адданасць справе. Была ў Людвіку шчырасць памылковай думкі. Была прага у кожную хвіліну аддаць жыццю. «Уладзю», – сказаў Людвік, – «барані». Адзін з гледачоў быў, бадай, страшны абліччам, як Марат. Жоўты, як у хворых на печань колер скуры, чорныя жорсткі, як конская гріва валасы, шырокі і вельмі грубы плоскі твар, вузенькія шчыліны калючых вачэй. Чалавек гэты быў інжынер-пуцявік Уладзіслаў Малахоўскі. «Не буду», – сказаў ён Людвіку, – «вас трэба хутчэй выхоўваць, бо каб не давялося вас вешаць». Другі афіцэр побач з ім быў цёзка Серакоўскага, Зыгмунд Падлеўскі. Ніхто тады яшчэ не мог прадбачыць ягонага лёсу. Проста ведалі, што чалавек ён цвёрды. Затое нельга было не звярнуць увагі на апошняга з гледачоў. Сухі і прыгожы польскі твар. Цвёрдыя мускулы на худых шчоках, вострыя невялікія вусы, стрыманасць у падабраным цвёрдым роце і вочы, як вугалі, тлеюць суровым і добрым агнём. Зацягнуты, як і серакоўскі мундзір афіцэра генеральнага штаба, увесь наліты спакойнай, але ў кожную хвіліну здольны на імпэт сілай, ён сядзеў нібыта нічога яго не датычылася, але чуў усё. Звалі афіцэра Яраслаў Дамброўскі. Ён хутка быў прыкмечаны ў арганізацыі і стаў адным з яе кіраўніком. У невялічкім пакойчыку сядзела амаль у поўным складзе кіраўніцтва нелегальнай арганізацыі. «Што ж», – сказаў Дамброўскі, – «адпачылі ад крыку, бадай час пачынаць. У гаспадара вось-вось госці збяруцца. Пачынай, грамадзянін Зыгмунд». «Падсумуем», – сказаў Серакоўскі, – «сённяшняе паседжанне левіцы і цэнтра нашай арганізацыі аднагалосна згадзілася з тым, што дасягнуць нашай мэты, гэта значыць волі і дэмакратыі, нельга іначай, чым праз паўстанне». Загорскі ўбачыў, як Кастусь схіліў галаву. «Таму што дабіцца чаго-небудзь лаяльнымі шляхамі ў паліцэйскай дзяржаве немагчыма. І акрамя таго, нездавальнення народаў Польшчы, Літвы і Беларусі гнюснай палітыкай імператара і ягонай камарыллі пераходзяць у ярасць. Цярпець далей ярмо мы не можам. Кожная лішняя гадзіна рабства разбэшчвае слабых і ганьбіць моцных. Таму з сённяшняга дня мы павінны запэўніць усіх, што без паўстання, без рэвалюцыі, сказаў Віктар, справа не абыдзецца. Акрамя таго, левіца, якую падтрымлівае частка цэнтра, прапануе, каб сацыяльная перабудова грамадства ішла побач з выяўленчым паўстаннем. Асноўныя іх тэзы – поўная раўнапраўнасць усіх грамадзян. Уся земля
сялянам, мова народам. Прапанова ўнесла беларуская група рады ў складзе грамадзян братоў Халіноўскіх, грамадзян Вярыгі, Зянкевіча, Малахоўскага, ад імя якіх абвясціў прапанову складальнік яе сакратар групы грамадзянін Загорскі. Прапанову падтрымалі большасцю галасоў, хоць, улічваючы думку правіцы ў Петербургу, Вільні і Варшаве, трэба думаць, што яе праваляць. Добрае, трохі разгубленае аблічча Віктара перасмыкнулася. Алесь перавёў вочы на змрачнаваты цёмны твар Кастуся. Кастусь знізаў плячыма, нібы сказаў: «Ну і што? Атрымацца гэтага ўсё адно трэба». Пачынаем апошнюю сённяшнюю праблему аб нацыях так званых ускраін. Пытанне гэтае можна сфармуляваць так: воля ускраінам, самавызначэнне іхнім народам. Яно абмяркоўваецца строга сакрэтна, і таму члены рады не павінны дыскутаваць яго сярод іншых, каб заўчасна не заводзіць звад. Уласна кажучы, увод нашага рашэння ў дзеянне адбудзецца толькі ў час паўстання і пасля яго перамогі. То на што абмяркоўваць, спытаў Звяждоўскі. Пытанне ставяць таварышы з Украін, растлумачыў Зыгмунд. Каб ведаць загадзя, на якіх умовах яны будуць змагацца поплеч з намі. На фарпосце паўстанняў, дакладніў Вярыга, бо калі хто першы і атрымае свінцу, то гэта мы. Якія умовы, спытаў Ямант. Поўная воля беларусам і літоўцам самім вырашаць свой лёс, сказаў Алесь. Федэрацыя, спытаў Дамброўскі. Магчыма. Незалежнасць, спытаў Падлескі. Народы вырашаць гэта самі. Якія народы? Быццам непаразумела, спытаў Авейда. Грамадзянін глухі? Спытаў Хвэлька. Беларусы і літоўцы. Дзве нацыі, якія жывуць на землях. Якая беларуская нацыя, спытаў Ямант, удаючы недасведчанасць. Ніколі не чуў, спытаў Алесь. Чаму? Я чуў і аб беларусах, і аб літоўцах, але заўсёды лічыў іх галінамі польскага племені. Мова, дыялект польскай. Ты б паспрачаўся аб гэтым з шаноўным панам нябожчыкам Уваравым, іранічна сказаў Віктар. А мы тым часам займаліся б сваёй справай. Нам вашу лухту слухаць няма часу. Зграбныя доўгія Віктаравы пальцы трымалі невялічкую няяркую кніжку ў папяровай вокладцы. Я заўсёды лічыў, што гэта дыялект непісьменных, сказаў Ямант. І ў той жа момант кніжка пляснулася яму на калені. Дыялект непісьменных, сказаў Віктар. На, панюхай, гэта дудар беларускі Дуніна Марцынкевіча. Не бачу ў гэтым асаблівай небяспекі. А кукальнік бачыць? Вясной забараніў яго паэму «Халімон на каранацыі». Гэта яшчэ не доказ. Ямант адкінуў кнігу на сафу. Адзін паэт – гэта не нацыя. Ва ўсякім разе, рана яшчэ гаварыць аб нейкай асобнасці, сказаў Звяждоўскі. Нічога не зроблена вамі, хлопцы, і я мяркую, паколькі пачатак вашага племені вядзецца здаўна, ёсць у вашым характары нейкая хіба. Нічога не зрабіць за 700 год, гэта трэба ўмець. А калі няздатныя, падпарадкоўвайцеся. Алесь спалохаўся, убачыўшы твар Віктара. На запалых шчоках плямамі нездаровая чырвань, дрыжаць вусны, гараць з-пад чорных брывоў сінія з залатымі іскрамі вочы. У наступную хвіліну старэйшы Каліноўскі накінуўся на апанентаў. Ён сёк, хвастаў, не пакідаў каменя на камені, не даваў дыхнуць. Трэсліся вусны, падступаў аднекуль да горла кашель. Мяккія вочы утрапёна палалі. Нельга было не заглядзецца на яго ў гэтую хвіліну. А Кірыла Тураўскі, а паданні! А тое, што наша друкаваная Біблія з'явілася раней, чым у многіх у Еўропе. А тое, што законы статута літоўскага склалі мы. А тое, што Польша
100 год судзілася законамі, напісанымі на нашай мове. А калі пераклала іх, то пакінула ўсе нашы тэрміны і адсылала тых, хто не разумее іх, да арыгінала. А тое, што рукапісь паміж Польшчай і Літвой, які даследчыкі лічаць польскім, напісаны беларускай гаворкай. А тое, што 300 год мовай княства была беларуская мова. У статуце сказано не так. Ведаю. 4 раздзел, 1 артыкул статута. А якія вы лічыце гэтыя словы? Пісар маець, літарамі, позвы, не іншым языком і словы. Рускія словы, рэкнуў Ямант. Віншую, заранізіраваў Валерый. З чым? З добранабытай дурасцю, сказаў Дамброўскі. А гэта што? Усміхнуўся Віктор. Заказала яму пад горлам, абы таго не казаць. Беглі есьмо да двара на конях. На ўрадзе к Гругоцкім, Пінскім жалаваў. Адпавядаў і пратэставаў все земляны павету Пінскага. 3 сказы. 3! 3 стагоддзі. 3 сказы, 3 мясцовасці. А мова адна. Чаго яшчэ трэба? Абудны, а старажытны іканапіс. Алесь, Юзеф твоей дысертацыі не слухаў. Торкні яго носам. Продкі думалі не так. Адкуль вы ведаеце, як яны думалі, спытаў Людвік. Вам ніколі не даводзілася перамалёўваць факсіміле, спытаў Віктор. Але што я? Вы афіцэр, ваше рамяство, вайна, а шкада. Часам у старым рукапісе трапляецца неразборлівае месца. Для выдання яго трэба дакладна скапіраваць. І вось водзіш рукою, паўтараючы лініі, і раптам ловіш сябе на думцы, што ўсё разумееш. Таму што твая рука паўтарае рухі рукі чалавека, які жыў за 300 год да цябе. Так і з падспуднай думкай продка, за якой сочыш, чытаючы стары рукапіс. Цікава, з нечакайнай сур'ёзнасцю сказаў Баброўскі. І нават каб нічога такога не было, адно адчуванне намі сваёй радзімы дае нам права на адпор афіцыйным патрыётам. Румянец плямамі успыхаваў і згасаў на шчоках Віктара. Што ж гэта за думка ў іх? Хто яны? Шляхта ў самым горшым сэнсе гэтага слова? Але вось яны. Віктар абвёў вачыма сяброў. І сотні іншых пацвердзяць, што мы супраць Польшчы магнатаў і за Польшчу простых людзей. Чыі думкі выказваеш, Ямант? Думкі Веляпольскага? Выказвай. Змыкайся з правіцай белых. Але ведай, мы для Веляпольскага і кампаніі не вотчына і не хлопы. Досыць нас рабства. Братэрства так, але не падначаленне. Роўнасць і не на волас ніжэй. Гэта сепаратызм, успыхнуў Ямант. Гэта заўчасны гандаль. Гэта нож у спіну. Віктар трымаў рукі на грудзях. Наш Савіч дзейнічаў поплеч з Канарскім, і ніхто не кінуў яму папроку ў нявернасці і здрадзе. Мы верныя людзі. Сухі пакутлівы кашель раздзёр ягоныя грудзі. Ён кашляў у хустку так, што Алесь з жахам чакаў. Вось-вось з'явяцца чырвоныя плямы. Ямант, кінь, сказаў Стэфан Баброўскі. Ты што, не бачыш? Толькі не шкадаваць, праз кашель гневна пракрычаў Віктар. Толькі не шкадаваць. Хто за адмаўленне ад правоў на ўскраіны? Спытаў Зыгмунд. Акрамя крайняй левіцы беларускіх чырвоных узнялі рукі Урублеўскі, Дамброўскі, Стэфан Баброўскі і потым, зірнуўшы на Віктара, Зыгмунд Падлеўскі.
Устрымаліся Авейда, Звяждоўскі і Серакоўскі. Рашуча супраць быў Ямант. Супраць 1, 2, з клёкатам сказаў Віктор. Хто яшчэ? Падлёўскі. Пішыце яго супраць. Мы тут не літасць вымольваем. Мы патрабуем тое, што нам належыць. Кастусь увесь пацямнелы з твару, глядзеў на Серакоўскага і чакаў. За што ж стаіш ты, Зыгмунд? Серакоўскі глядзеў яму ў вочы спакойна і шчыра. Не за калонію, а аб'ектыўна. Віктара ўсё яшчэ біў кашаль. За канфедэратыўную дзяржаву, за непадзельную Польшчу, у якую на роўных правах з палякамі ўвайшлі б беларусы, літоўцы і украінцы. Мы не маем права паслабляць паўстанне, Кастусь. А ўсё ж робіце гэта. Чым? Словам, непадзельная, цяжка варухнуў сківіцамі Кастусь. Чым ты тады адрозніваешся ад белых? Ну, ведаеш, што ведаеш? Твар Кастусёў скамянеў, асіметрычныя вочы гарэлі халодным агнём. Ваяводствы Мазавецкая, Кракаўская, Літоўская, Люблінская, Беларуская, Украінская. І нібы страшэнную поўху кінуў. Можа, яшчэ Крымская? Цікава, што сказаў бы на гэта твой друг Шаўчэнка. Зыгмунд сцепануўся. Чым ты адрозніваешься ад белых, з гнюснай ідэі адзінай і непадзельнай? Чым ты адрозніваешься ад Кастусь? Я даўно Кастусь! І я ведаю, што пры словах непарушны, непадзельны, адзіны, калі іх гавораць мацнейшы, сапраўдных людзей цягне разбіць непадзельнасць, разбурыць непарушнасць, бо гэта замаскаваны ланцуг рабства. Вочы ў Кастуся былі ўтрапёныя, аблічча палала. Гэта не нож у спіну. Проста лепей загадзя дамовіцца аб усім, каб цвёрда ведаць, на што спадзявацца. Бо калі вам другараднае становішча гэта большая ці меншая непрыемнасць, то ў нас пытанне стаіць іначай. Або воля, або не жыць. Я не пратэставаў, сказаў Серакоўскі. Я ўстрымаўся. На маю думку, павінна быць так, але я нікому не навязваю гэта. Я нават нікому не буду гаварыць пра яе. Голас Зыгмунта гучаў суха. Згода. Значыць, мы павінны пашырыць гэты погляд, прыняты цяпер большасцю рады сярод памяркоўным і весці за яго спрэчку з белымі. Сорам! Выгукнуў Ямант. Гэта падрыв агульнай моцы, грамадзянін Серакоўскі. Узаемадапамога, сказаў Мілевіч. Сепаратызм, сказаў Звяждоўскі. Алесь зразумеў, нервовасць Кастуся можа спасаваць справу. Прыйшоў час умяшацца. Большасць людзей не разумее, што прымусоўваць другараднае становішча ланцуг – гэта вечная міна пад еднасцю. Што ў такім стане нават між братамі расце пачуццё варожасці, а часам і ненавісці. Самастойнасць і магчымасць распараджацца сабой як хочаш – вось найлепшы грунт для братэрства. Чую, чым тут пахне, сказаў Ямант пасля паўзы. Рабесп'ераўшчынай, Дэмбоўскім, галіцыйскімі хлопамі, што пілавалі паноў піламі, Чарнышэўскім. Вось адкуль яны ідуць, вашы крайнія пачварныя погляды. З дому на Ліцейным. Якога? – спытаў Баброўскі. Ну, што насупраць міністра дзяржаўных маёмасцяў. З дому гэтага карцёжніка, што піша вершыкі аб народзе. А сам нажыў маёнткі і нават міністр унутраных спраў кажа, што ён не рэвалюцыянер, бо мае грошы. Кастусь устаў. У яго пасмыкваліся вусны і шчака. Дрыжала левая павека. Юзаф, маўчы. Юзаф, не даводзь. Чалавек, які ўсё жыццё
Чалавек, які напалову паляк і спачувае вам. Як табе не сорамна? І сеў. Дзіўна, як не сваімі рукамі загрыбаючы паветра. Запанавала цяжкае маўчанне. «Прашу слова», — сказаў у цішыні Алесь. Сіракоўскі зрабіў запрашальны жэст. «Я прапаную выключыць студэнта Яманта з рады і агула», — кінуў Алесь. «Я прапаную таксама папярэдзіць усе нізавыя арганізацыі, каб яны не ўздумалі выказваць Юзефу Яманту давер, калі не хочуць варожасці і, магчыма, правакацый». «Ты што?» – усміхнуўся Кастусь. «Раю не ўмешвацца». «Я вас удару, Загорскі», – сказаў Юзеф. «Не раю, прапаную выключэнне». «Падстава?» – спытаў Зваждоўскі. «Яднанне, ясней. Наш трыумф у яднанні. Яднанне з левымі элементамі, якой бы нацыі яны не былі. Палякі, украінцы, рускія, літоўцы, курлянцы». Ён гаварыў, як адсякаючы кожнае слова. «І таму мы павінны з павагай ставіцца да кожнай нацыі, не абражаць яе старай варожасцю, недаверам, сумненнем у яе рэвалюцыйных сілах. Іначай пагібель. Усе пастанні грашылі гэтым і гінулі». Відаць, шахецкіх нацыяналаў гэта нічаму не навучыла. «Ты паставіш урэшце маю прапанову на галасаванне, грамадзянін Церакоўскі?» «Ставлю». Ямант абводзіў усіх вачыма і ўрэшце зразумеў. Вочы больше не абяцалі літасцівага рашэння. «Хлопцы», – сказаў ён, – «хлопцы, як вы можаце?» Голас яго дрыжаў. «Хлопцы, я аддам за паўстанне жыццё». І ўсе маўчалі. І тады Юзеф усхліпнуў ад хвалявання. «Хлопцы, я ніколі не думаў». «Думай», – сказаў Валерый. Я абавязкова буду думаць. Не адбірайце ў мяне права загінуць за радзіму. Я хачу гэтага. Я не магу без вас, хлопцы. Што я? Юда! Хлопцы, даруйце мне». Цяпер усе глядзелі на Алеся. «Выключэнне», – кінуў Алесь. «Алесь, ты не літасцівы», – азваўся Віктор. «Як ты можаш?» – спытаў Вярыга. Маўчанне. «Ты што, не бачыш?» – сказаў Кастусь. «Ён малады, ён дурань». У хваравітых вачах Яманта стаялі слёзы. «Я не буду страляцца, хлопцы», – сказаў Ямант. «Мне нельга без этой справы, але я не застралюся. Гэта нізка для сына радзімы. Але я клянуся вам, я пайду і высачу кагосьці з сатрапаў і стрэлю, а потым дам сябе схапіць. Вазьмі сваю прапанову назад, Алесь. Даруй мне, чуеш?» Загорскі глядзеў у вочы Віктару. Ён ведаў, хлопцы дзеля пачуцця ядзінасці падтрымаюць яго. Але Віктар будзе потым пакутаваць, і хаця ён не лічыў правільным папускаць Яманту, Алесь уздыхнуў. «Добра», – глуха буркнуў ён. «Я не буду ставіць гэтага пытання. Не таму, што змяніў сваю думку, а таму, што мы лічым, што ты маеш рацыю, грамадзянін», – сказаў Валерый. «Вы лічыце. Але яны не лічаць», – Алесь паказаў на крайніх левых. «Няхай будзе так». «Добра», – сказаў Сіракоўскі, – «значыць, так і запішам. Аўтаномія, федэрацыя ці поўная самастойнасць вырашаць пасля перамогі самі народы, у прыватнасці беларускі народ». І раптам дадаў: «А гулянне ў Пецергофе было сёлета дрэнь». Алесь азірнуўся і ўбачыў, у дзвярах стаяў гаспадар. «Час канчаць. Праз палову гадзіны будзе повен дом людзей.
Згода, сказаў Зыгмунд. Дзверы зачыніліся. Загорскі і Кастусь выйшлі з курыльні ў вялікую гасцёўню. Там было поўна, але яны не ведалі ў твар амаль нікога. Алесь глядзеў на сябра няўхвальна, ўсё аблічча Кастуся пайшло дробнымі чырвонымі плямамі, бо ад крапіўніцы. Нервы ў цябе, Кастусь. Ведаеш, месяц назад са мной здарылася страшнае абвастрэнне хваробы. Якой? Ты мне нічога... Да я думаю, усё прайшло. У мяне некалькі год былі прыступы. Эпілепсія? Не, проста раптам нібы скуру дзёрлі. Кожны нерв у целе аголены. Баліць. Кастусь гаварыў глуха і хаваў вочы. Баліць. Разумееш, ад самай нязначнай прычыны баліць. Ад хлусні баліць. Ад двудушнасці баліць. Што непрыемна? Не, фізічна баліць. Разумееш, ад самай нязначнай крыўды каму-небудзь, ад дробязей. Некалькі дзён назад стаю ля нявы. Бачу, бяздомны сабака выдзер у дзяўчынкі з рук піражок. Дзяўчо бедненькая, галодная, відаць, стаіць і плача. І так мне стала, ты толькі не кажы нікому, і дзяўчынку шкада, і сабаку шкада. Просто, ну аж сэрца кроецца. Галоўная, сабака не адбегла далёка, так і глынуў у падваротні, а дзяўчо плакаць не можа галосна, як здаровыя дзеці. Разумееш, стаіць і, як у нас кажуць, квіліць. Ну, лухта ж гэта, тым больш я купіў ёй піражок. Дык на табе. Другі купіў і кінуў сабаку, а ён завішчаў і бегчы. Нібы я ў яго каменем. Кастусёў твар раптам нагадаў Алесю твар дзіцяці. І вось амаль што спаць не магу. Як успомню, Боже ж ты мой, ну хоць бы дзяцей у двары сірочага дому, ці старых на лавачцы, на бульвары, а то малпу у балгарына катрыншчыка. Далонька, ведаеш, дзіцячая, зморшчаная і клятчастая, сукенка на ёй. Як успомню, нібы гэта я за вольтаў слуп ухапіўся. У мяне з якога... з 5 кастрычніка галюцынацыі. Нібы стаіць нехта фіялетавы і тоўсты. І нічога ў яго няма, акрамя аднаго залатога вока. Стаіць ды краямі сваёй грубай мантыі варушыць і нібыта хоча есці людзей, не ведае ўжо якім чынам, а паўз мяне ідуць. Маці нябожчыца без аблічча, ты ў рызманах, Віктар, дзяўчынка з пірагом, сабака, усе, каго ў жыцці бачыў, і глядзяць. Кожную ноч так. Алесь спалохаўся, узяў сябра за грудзі, моцна страсянуў, Каліновскі здрыгануўся. «Даруй, мілы», – сказаў ён, і дадаў пасля паўзы. «Памятаеш, – сказаў вежы, – што на мой век нерваў хопіць. Баюся, не хопіць. Толькі б гэта здарылася пасля, калі ўжо ў кожнага будзе по пірагу. Шкада, што ты не ў мяне, незнарок груба сказаў Алесь. Я б табе за твае фантазіі. Пойдзеш сёння да мяне. Ну што, буду даглядаць. Па-першае, кожны вечар перад сном 2 гадзіны хадзіць. Па-другое, піць адвар, Аглая дасць. Па-трэцяе, тройчы 9 настой траваў на гарэлцы. Па-чацвёртае, халодныя ванны 2 разы на дзень. Грубаваты і ўпэўнены тон зрабіў, здаецца, патрэбнае ўраджанне.
Медик, сказал Костусь. А что? И медик. Читать только веселое. Есть бифштексы. Спать кластися с курами. Сур'ёзна, сур'ёзна, Костусь. І яшчэ закахацца табе трэба. Ну, гэта ўрэшце як хочаш. Але які месяц я тебе не отпущу. Да іх падашоў Віктор, і Алесь змоўк. Алесева сэрца аблівалася крывёю за братоў. Слухай, Алесь, сказаў Віктор, Кастусь казаў, што ты заместа поўнага вызвалення прапанаваў свайму бацьку нейкія ліберальныя ваніты, нейкую канкурэнцыю з мужиком, цукроўні, гуты, трасцу. Ты што, ад нас адмяжоўваешся? Вочы у Віктора былі бліскучыя, відаць, ад лёгкай гарачкі. Кінь, сказаў Алесь. Трэба мне даць бацьку нешта, за што можна было б змагацца афіцыйным шляхам. Ці ён павінен быў нашу праграму высунуць, зямлю сялянам, цара з чыноўнікамі ды злоснымі прыгоднікамі на асіну, мову ў школы, папоў са школ. Ты гэтага хацеў? Ну, як? Не тое, вядома. А потым, нічога не зрабіўшы, ёкнуць, як у палонку. За меншае людзей у Сібір заганялі. Я, Віктор, не думаў так, як прапанаваў. Але пакуль народ на паўстанне не пайшоў, трэба рабіць хоць што. Адкасніцеся ад яго, раптам рэзка сказаў брату Кастусь. Чаго вы ўсе да яго з пытаннем гэтым ідыёцкім? Каго веруеш? Ён не горшы за цябе, патрыёт. Віктор разгубіўся ад нападу. Хто гэта? Рэзка паказаў Кастусь у бок аднаго з гасцей. Сляпцоў, венгерскі герой. Ну і дурень, рэзка сказаў Кастусь. А той? Эверс, дарадца Міністэрства замежных спраў. А гэты на што? Ён і яшчэ унь той Чарткоў, шталзмейстер, ды яшчэ тая порхаўка, сенатар Княжевіч, міністр фінансаў, шырма, каб не было блакітных сяброў з адпаведнага дому. Нядрэнна прыдумана. А той, Іваноў 30-й. Ты што, жартуеш, абурыўся Алесь? Не, на самой справе. Ад'ютант для асобых даручэнняў пры пецярбургскім ваенным генерал-губернатары. Што, таксама маска? Ды не. Чамусьці прасякся павагаю да Людвіка, цягаецца ўсюды разумныя размовы слухаць. А там унь, Шчарбіна, паэт. Бачыце, якое аблічча? А ў той, у акулярах з бакенбардамі, стары былы сябра Пушкіна. А цяпер, таварыш, здаецца, міністра народнай асветы, Вяземскі, Пётр Андрэевич, паэт. Шкада, хлопцы, старасці. А той, хто на вераб'я падобны, на вялізнага вераб'я. Толстой, Феафіл, музычны крытык, а той раганосец феактыстаў, пёс ланцужны, намеснік Фадзея Булгарына, з маладых ды ранне. І скажы, ты не паспее стары падлец здохнуць, як уже на ягонае месца новага рыхтуюць. Адзін з гасцей асабліва прыцягнуў увагу Алеся. Не вонкавым выглядам, урэшце, бадай звычайным, а нейкай падкрэсленай незалежнасцю рухаў. Колькі яму магло быць год? Пэўна, далёка за 50. Ва ўсякім разе аб гэтым неабвержна сведчылі вельмі сівыя вусы, склератычны румянец на шчоках і скронях, нос, што калісьці, відаць, быў вастраваты і трошкі задзёрты, а цяпер з гадамі абвіс і зрабіўся ўжо нават трохі чырвоны. Ды і брові былі, як у старога, кусцістыя, суровыя брові. Незнаёмы сустрэўся з Алесем вачыма і, відаць, зразумеў, што той разглядае яго як цікавы і загадкавы экземпляр роду чалавечага. Вусы варухнуліся, але нават, калі б гэта не было, аб усмешцы можна было здагадацца па вачах. Вось што маладзіла чалавека — вочы.
залаціста-карыя і, даль Бог, пякуча-сіні, як паўдзённае неба. У вачах нейкая пакутлівая вечная думка, якая катавала і нават у хвіліну вясёласці не давала палёгкі. Цяжкі, знясілены нейкай неадпэчнай думай, змардаваны і грозны твар. А таго, ты не ведаеш? – спытаў Алесь, збіраючыся ўжо ісці назад у курыльню. Ведаю. Хто? Шаўчэнка. Алесь міжвольна зрабіў 2 крокі назад. Раней, чым мозг паспеў дадумаць, што гэта непрыстойна, але ўсё адно было позна. Густа-сіняга сурдута нідзе не было відаць. З курыльні большасць народа ўжо разышлося. Сядзелі ля агню толькі хлопцы, з якімі ў першы вечар пазнаёміўся Алесь ды Малахоўскі, Мілевіч і Зыгмунд. Але затое набралося іншай моладзі. Некаторых Алесь ведаў. Онь ты, таксама землякі з Акадэміі мастацтваў, а той сябра ў Рублеўскага палясным інстытуце, цельпукаваты Яневіч, беларус з-пад Мядзеля, а той таксама свой, Антось Івановскі, сябра Віктара па працы і ідэях. Некаторых Алесь бачыў на паседжаннях агула. «Што ты мне, чалавеча, звягаеш ад музыцы?» – злаваўся Эдмунд Вярыга. Яго апанент, па ўсім відаць студэнт, белападчэўнік, сядзеў незалежна, закінуўшы нагу на нагу. Пыхаты твар, пагордлівыя вусны, залатыя брэлокі на ланцужку гадзінніка, цадзіў словы нібы з судзейскага крэсла, цвёрда ведаючы, добра ўсё, аб чым бы ён не сказаў. Што ён левы, сведчыў хіба што адзін з брэлокаў – залатое сэрца з рубінавай кропляй крыві, сэрца айчыны. Кажу, што аднастайная музыка сумная, як мова, адказаў той. І тут Алесь зразумеў, што брэлок з сэрцам айчыны – хлусня. А ты ведаеш аб дыяпазоне мужчынскіх галасоў у беларускіх хорах? – спытаў Вярыга. Напэўна, чуў, што так званы падводка ёсць толькі ў беларускіх хорах. З усіх славян толькі ў беларусоў, ды яшчэ ў данскіх казакоў. А гэта што яшчэ? Прыемна спрачацца са знаўцам музыкі. Гэта самы найвышэйшы, які толькі магчымы, саліруючы мужчынскі голас. Спявае, а табе здаецца, што на небе б'юць срэбраныя званы. Ад іх і да самай нізкай актавы вось табе і аднастайнасць. Што? Сумна. А вось гэта што? Эдмунд праспяваў музычны сказ. Мяккі голас пяшчотна закалаціўся ў сцены пакоя і сціх. Ну, гэта адзін дурань не ведае. Пачатак славутай арыі Галькі. Гэта, хлопча, песня «Стала б ты калінай, абняў бы цябе я», а гэта арыя Антаніды. Гэта «Выйду я на бола не гуляць». Спяваюць яе на Полаччыне, Віцебшчыне, а гэта гукі загулі бадай што страшна. Голас Эдмунда ўдаваў бас, не ведаю, арганам гучыць, што нехта са старых немцаў. Ды не, сказаў Вярыга, гэта пан Бог цвярдыня моя, стары харал. Маеш рацыю, аднастайнасць, Манюшка, Глінка і каго ты там яшчэ выбраў? Баха? Людзі пырскалі па кутах. Ну што яшчэ будзеш? Ці, можа, ўжо досыць, зробім перадых? Вярыга так і сказаў. Думаю, досыць. Не цікава мне нешта з табою спрачацца. Я недавно сустрэўся з адным італьянцам, які заўсёды, хаваючы ўшчылены павек вочы, загаварыў страшны Малахоўскі. То ён казаў, што на польскія і беларускія словы нельга пісаць музыку. Маўляў, толькі паўнагалосныя мовы даюць добры тэкст для песні. Ён кампазітар. Свіння, успыхнуў раптам Малахоўскі. Я ніколі яму гэтага не дарую. Жарэ наш хлеб, ды нас жа і лая. Прапанаваў яму верш Дуніна, верш Славацкага, ды беларускі верш Сыракомлі.
Толькі папрасіце каго-небудзь перакласці, ды гэтых моў музыку пісаць нельга. Адна занадта шыпіць, другая занадта звініць. Прапанаваў мне пашукаць яму паэта, каб той напісаў яму словы для харала. Падзякі государу імператару. А ты што? Спытаў Кастусь. А я спачатку хацеў быў, а потым падумаў, што яшчэ да суддзі трапіш? Не стаў звязвацца, але праз месяц прынёс яму вершы. Гляжу, вылазяць вочы, вылазяць. Ты што ж гэта прынёс? Мужыцкія вершы? Чыі вершы? Спытаў змрочны Валеры. Нашага грамадзяніна князюхны, пырцнуў Малахоўскі. Алесь збялеў. Ты што? Ты якое меў права? Ды я і вершаў не пішу. А хто ў Кастуся аднойчы сшытак забыў і толькі на другую раніцу прыбег? Ды не пішу я, хлопцы. Алесь вачыма маліў сяброў, каб патрымалі. Маніць ён. Увага, сказаў Малахоўскі. Князь Загорскі пры ўсіх кажа, што я манюка. А я заяўляю, што ён нізкі эгаіст і себялюбца, бо трымаць патрэбны ўсім вершы ў сшытку і не чытаць іх. Змоўкні, крыкнуў Алесь. То што, мне прачытаць ці папросім яго? Валеры і Каліноўскія запратэставалі былі, але іх галасы заглушыў агульны крык. Просім, просім, я не паэт! І тут ціхі голас з мяккім акцэнтам сказаў у раптоўнай цішыні. Што ж гэта ты саромеешся вершаў, хлопча? Алесь крутнуў галавой у той бок. На парозе стаяў чалавек у сінім сурдуце і з-пад ілба, з пахмурным, няўломным смяшком глядзеў на Алеся. Так нельга, сказаў Шаўчэнка. Спачатку гэта, праўда, як каханне, страшна, што нехта даведаецца. Але нашто ж саромецца каханне? Дадзена яно, значыць, шчаслівы чалавек на зямлі. Зыгмунд памкнуўся бы ўстаць яму насустрач, але пасівелы чалавек зрабіў яму няўлоўны жэст далонню. І той астаўся сядзець, толькі вочы засмяяліся. Калі ласка, і мне цікава, з вельмі хатняй інтанацыяй сказаў паэт. Паляк? Беларус. Тады тым больш. Вы адкуль? І гэтая амаль вясковая інтанацыя ў словах мучанага, перамучанага чалавека раптам прыгадала Алесю белага дзеда Кагута пад дзічкай у цвеце, захад і Дняпро. З Дняпра, сказаў Алесь. У зморшчынках ля вачэй паэта раптам заззяла невыказаная пяшчота. Тым больш, сказаў Шаўчэнка. Чытай, хлопча, я цябе прашу. Не, у Алеся перасохла ў глотцы. Я чытаў тое-сёе з вашага і... Паэт зразумеў. Заварушыліся вусы. Гарачыя, сінія цяпер глядзелі на Алеся вочы. І Алесь раптам адчуў, што яму будзе не сорамна чытаць гэтаму чалавеку нават слабыя радкі, што ён нават хоча чытаць, што падсвядома яшчэ палову гадзіны назад марыў аб гэтым. Ён стаў у нязграбнай паставе, нібы перад апаратам дагератыпіста. «Мова!» – сказаў ён. У курыльні стаяла цішыня. Алесь адчуў, як б'ецца сэрца. Вочы глядзелі на яго. Ёсць паданне вякоў, што разбурыць калісь вавілонскую вежу Адам, і няўмольна сольюцца мовы зямлі ў адну, народную нам. Ён пачаў глуха, сэрца перашкаджала, але
плынь радкоў, як заўсёды супакоіла яго, а тое, аб чым ён хацеў гаварыць, споўніла душу нязнанай пяшчотай, болем і любоўю. А праз некую хвіліну голас яго ўзмацнеў, і ён пачаў адчуваць сэрцам кожнае слова. Чырвань кінулася ў шчокі, і моя безвыходна пойдзе ў змрок, у атрутны, як вечнасць, тень, трапяткая і сіняя, як васілёк, гарачая, як прамень. Я ні шчасце, ні доўгі год, ні жадзён. Хай пятля, хай памерці ў журбе, хай не будзе ні шчасця, ні будучых дзён. Хай, калі ў іх не будзе цябе, сірата па з'едлівай волі багоў, гінучы мой карабель. Хай не будзе світання ў народа майго, калі досвідкам здрадзіць табе. І няхай да мяне не прыйдзе вясна. Шчасце, песня, каханне, спакой все адно не змяняю твой чорны прасмак на атруту пшаніцы чужой. Ад палеткаў расійскіх лёгкай ступой збочу я да пякельных котлоў. Калі першы ж анёл на мове маёй мне не скажа: братка, здароў. Той, хто хоча хоць слова тваё разбурыць, хай раней у апошнім баю возьме смерцю і полымем 3 муры: цела, сэрца і песню маю. Ты мой жытны хлеб і каханы май, песня продкаў, нашчадкаў палі. Без цябе не з табой не патрэбен мне рай. На душы, у небясі, на зямлі. Хлопцы маўчалі. А ён глядзеў і нічога не бачыў. Потым, ускінуўшы вейкі, ён заўважыў, што паэт стаіць перед ім і сурова глядзіць яму проста ў вочы. Зразумеючы, што ў яго вось-вось падагнуцца калені, Алесь апусціў веі, каб не глядзець. 2 рукі сціснулі Алесевы плечы. Ён адчуў, як лёг на ягоны лоб над левым вокам пацалунак, што пахнуў цыгарай, здаецца, нейкімі сухімі травамі і трохі віном. Петербург спаў. Пад дугою мосціка драмалі гулкая цемрава і чорная вада. Яны ішлі ўтрох і маўчалі. Гарэлі далёка-далёка адзін ад аднога ліхтары. Падымаўся вецер, відаць, зноў на дождж. Паэт крочыў між сябрамі, маўклівы і трохі змрочны. У вас на Дняпры сады? У нас сады, адказаў Алесь. І у нас сады. Я ведаю, мой дзед расказваў. Адкуль ведаў? Некалькі год назад мне трапіў у рукі рукапіс вашага вялікага Лёха. Ты, Кастусь, можа, не чытаў, там адна душа вымушана вечна летаць. Якую маеш на ўвазе, спытаў паэт. Душу дзяўчынкі, што ўбачыла на Дняпры залатую галеру царыцы і усміхнулася ёй. І вось мучыцца, пакуль не раскапаюць вялікі склеп. Шаўчэнка глядзеў на яго насцярожана. На гэтай галеры ехаў мой дзед. Чаму? Царыцу звязваюць з імем майго прадзеда, калі першы раз ехала ў Магілёў і потым у Крым. Досыць непрыемна. Я не апраўдваюся, скінуў галаву Алесь. Прадзед адмовіўся кінуць Дняпро, хаця яна яго і клікала. Ты не звяртай на гэта ўвагі, хлопча, нібы нават прысаромлена сказаў Шаўчэнка. І на Лёх не звяртай. Я тады быў малады, жорсткі.
Вы цяпер такі, сказаў упарта Кастусь, іншаму вас не навучылі, бацька. І добра. Ты князь? Спытаў паэту Алеся. Так. Ну вось, а я былы прыгонны. І што з таго, калі мы побач ідём тут, і ты, сябра Зыгмунта, і пішаш такія вершы. Мяркую, нашы разлікі за залатую галеру скончаны. А? Яны даўно скончаны. Мой дзед варагаваў з усім гэтым яшчэ да майго нараджэння. Мяркую, і да вашага. Ён, дарэчы, ведае вашы вершы. І што ён кажа? Усміхнуўся Шаўчэнка. Сказаў, я б гэтага хахла не ў салдаты, а міністрам асветы замест дурня Уварова. Усе засмяяліся. Ну, мы прасвяцілі, усміхаўся паэт у сівыя вусы. Ты, праўда, не пакутуй, хлопча, за тую галеру. Ідзеш той же дарогай, што і людзі праўды. Любіш няшчасны свой край, служыш яму, а астатняе справа 10-я. Пачаўся дождж. Тарас ішоў скоса паглядаючы на хлопцаў. Выйшлі да Нявы. Хлопцы, сказаў раптам паэт, вы бачыце, што там? На тым беразе, пад аркай самага страшнага будынка ў імперыі, нібы вочы ззялі два чырвоныя ліхтары. Глядзелі, адбіваючыся ў вадзе. Вось, сказаў Шаўчэнка, вочы пад архангельскай аркай. Я вас да баязлівасці не заклікаю, але вы ўсё ж як мага сцеражыцеся, каб больш паспець. Вас жа нават горш, чым у нас. І таму рабіце, каб даўжэй не трапляць у іхнія рукі. Я вось трапіў і загубіў жыццё. Мне 44, а жыць асталася мала. Лічаныя гады быў на волі, ды і то, хіба гэта воля. Жыццю канец, а не зрабіў нічога. Бацька, сказаў Кастусь з дакорам, гэта праўда, сынок. На жаль, праўда. Мы не збіраемся вас суцяшаць, панізіў голас Кастусь, а толькі гіне народ, калі на пачатку ягонай дарогі не з'явіцца такі, як вы, без кампрамісаў. Словам, вы ведаеце, нам няма прычыны казаць вам няпраўду. Вы зрабілі шмат, хоць, магчыма, менш, чым маглі б. Але ж тая клятая салдатчына, яна ж вартая лішніх вершаў. Яна ж кожнага, хто не пайшоў дзеля радзімы на ўсё, прымусіць захлыснуцца ад сораму. Вы думаете, вы конец? Спытаў Алесь. Вы пачатак. С часам мірыяды людзей сольются ў любові да вас, таму што вы нідзе не саступалі, таму што справа ваша высакародная, таму што такой любові, як ваша, яшчэ пашукаць на зямлі. Такой любові, калі адзін чалавек ратуе цэлы народ. Дождж ішоў вуліцамі і плошчамі вялікага горада. Вам шкада нас, сказаў Алесь. Вы паказваеце нам тую браму, а самі вы думаеце пра тое, што і раней. Ды як вам магло здацца, што мы хочам другой дарогі? Да мы толькі і марым усё жыццё, каб пражыць, як вы. Каб нават не толькі адмучыцца за сваю любоў, а пайсці яшчэ далей, загінуць за яе. Вы думаеце, яны нас палохаюць сваімі ланцугамі? Лухта! Мы глядзім на вас, бо што зробіш, калі воля і радзіма жывуць толькі крывёю, талентам, мозгам, барацьбою, смерцю сыноў. Паэт глядзеў на іх, схіліўшы галаву,
вялікімі, цёмнымі ад змроку вачыма.